Падрабязнасці жудаснага ДТЗ з поўным вайскоўцам Мазам каля Асіповічаў. Чым скончыўся дарожны канфлікт у Менску і як беларус выцягнуў 55-кілаграмовага сама. Улады справаздачыліся пра рэкордныя зарплаты ў Беларусі. А ці атрымоўваеце вы 3100 рублёў? Якое надвор'е будзе на выходныя? З вас падабайкі і каментары мы пачынаем праграму Белсат онлайн. Сёння каля 8 гадзіны раніцы на 12-м кіламетры трасы Асіповічы-Барановічы адбылася жудасная аварыя. 20гадовы кіроўца грузапасажырскага вайсковага МАЗа не справіўся з кіраваннем на павароце, у выніку чаго цяжкая машына вылецела з трасы і перакулілася. Наступствы ДТЗ трагічныя. Двое вайскоўцаў, якія былі ў кузаве. 26гадовы малодшы сяржант кантрактнай службы Шабуневіч і 21гадовы шараговы тэрміновай службы Кіба атрымалі траўмы, несумяшальныя з жыццём. Яшчэ 14 чалавек шпіталізаваны з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Ім надаецца неабходная дапамога. Акалічнасці здарэння высвятляе супольная камісія Мінабароны, следчага камітэту і МУЗ. На месца трагедыі тэрмінова выехаў выканаўца абавязанняў начальніка рэспубліканскай ДАІ. Хаду правярання ўзяў пад асабісты кантроль міністр абароны Беларусі. Ведомства паабяцала надаць сем'ям загінулых усебаковае падтрыманне. На Гарадзеншчыне работнікі міліцыі працягваюць маштабныя рэйды на аб'екты аграпрамысловага комплексу. Правяранні выяўляюць сур'ёзныя прабуксоўкі і нядбайнасць з боку кіраўнікоў асобных гаспадарак. Сярод галоўных праблемаў п'янства на працоўным месцы, антысанітарныя умовы на фермах і спробы крадзяжу паліва ды ўраджаю. Напрыклад, у Слонімскім раёне корм для жывёлы трымалі проста каля дарогі пад адкрытым небам, пад дажджом і сонцам без выканання якіх-небудзь правілаў. У МУЗ падкрэсліваюць, рэйды на сельгасаб'екты працягваюцца, а кожнаму факту бязладдзя і парушэння закону дадуць прынцыповую прававую ацэнку. З 1 жніўня павялічацца дапамогі ў доглядзе дзяцей ва ўзросце да 3 гадоў. Як паведамляе Мінпрацы, выплаты вырастуць на 5,7% і будуць дзеяць да 31 студзеня 2027 года. Новы памер выплаты на першае дзіця складзе 1057 рублёў і 70 копеек. На другога і наступных дзяцей будуць плаціць 1208 рублёў і 80 копеек, а на дзіця-інваліда 1359 рублёў і 90 копеек. Нагадаем, сумы пералічваюць двойчы на год, 1 лютага і 1 жніўня, на падставе сярэднямесячнага заробку ў краіне. Эпідэміёлагі папярэджваюць, купляць грыбы, ягады і рыбу на ўзбочыне трасу ці каля рынкаў небяспечна для здароўя. Правяранні паказалі, што тавары без дакументаў могуць утрымліваць небяспечны ізатоп цэзію 137. З пачатку года адмыслоўцы даследавалі больш за 5000 пробаў прадуктаў. Перавышэнне нормы выявілі ў 48 з іх, пераважна ў лясных грыбах і ягадах з Гомельскай і Магілёўскай вобласцяў. Дактары нагадваюць, варка, сушка альбо марынаванне не знішаюць радыенуклідаў цалкам. Купляйце дарункі лесу толькі ў афіцыйных месцах з правераным радыяцыйным кантролем. Сапраўдны рэкорд сезону на Дняпры. Пад Рагачовым рыбак Леанід выцягнуў з вады велічэзнага сома даўжынёю 2 метры і вагою 55 кілаграмаў. Гігант узяўся падчас тролінгу каля вёскі Ільіч. Двубой сомам на вадзе трываў амаль 40 хвілінаў. Магутная рыба да апошняга супраціўлялася, але досвед і цярпенне рыбака перамаглі. У выніку унікальны трафей апынуўся на борце і стаўся асабістым рэкордам Леаніда. Паводле Белстату, сярэдні налічаны заробак у Беларусі ў чэрвені дасягнуў 3104 рублёў, што на 100 рублёў больш, чым у траўні. У доларавым эквіваленце гэта крыху больш за 1100 долараў. Найбольш зарабляюць у паветраным транспарце і IT-сектары, у сярэднім каля 7-8 тысячаў рублёў, а найменш працаўнікі культуры і сферы паслугаў, дзе заробкі не дацягваюць і да 2000. Пры гэтым эксперты падкрэсліваюць, гаворка пра сумы бруднымі, да вынятку падаткаў. Да таго ж праз асаблівасці вылічэння сярэдняга паказніку даходы большасці беларусаў насамрэч значна ніжэйшыя за афіцыйную лічбу. Управа кантролю замежных актываў Мінфіну ЗША выдаліла з санкцыйнага спісу кампанію Bell Cap Steel, зарэгістраваную ў Маямі. 50% доля ў гэтым супольным прадпрыемстве валодае беларускі металургічны завод. Амерыканская фірма трапіла пад абмежаванне Вашынгтону ў жніўні 2023 года разам з самым айчынным металургічным гігантам. Эксперты адзначаюць, што змягчэнне санкцыяў адбываецца на фоне вызвалення беларускіх палітвязняў, што трывае з канца 2025 года ў выніку перамоваў паміж Менскам і адміністрацыяй ЗША.
Сёння ў Менску прайшло развітанне з вядомым беларускім кінарэжысёрам, дакументалістам Юрыем Хашчавацкім. Ён памёр ва ўзросце 78 гадоў. Цырымонія адбылася о 14 гадзіне ў рытуальнай зале на вуліцы Альшэўскага. Юрый Хашчавацкі – лаўрэат міжнародных фестываляў, які аддаў айчыннаму кінематографу і тэлебачанню дзесяцігоддзе працы. Найбольшую сусветную вядомасць яму прынесла знакавая дакументальная стужка «Звычайны прэзідэнт», знята ў 1996 годзе. Ягоная творчасць стала яркай і бескампраміснай старонкай у гісторыі беларускай дакументалістыкі. У Беларусі цалкам вычарпаная гадавая квота на бязмытны ўвоз электрамабіляў для юрыдычных асобаў. Мытны камітэт паведаміў, цяпер кампаніям пры імпарце давядзецца плаціць мыта ў памеры 15% ад цаны транспартнага сродку. Агульную квоту 20 тысяч электракараў на 2026 год вызначылі на ўзроўні ЕАЭС, абараняючы расійскі аўтарынак ад замежнай канкурэнцыі. У выніку ліміт для айчыннага бізнесу быў вычарпаны ўсяго за паўгода. Для звычайных грамадзянаў да канца года засталося крыху менш за 1700 бязмытных квотаў. Небяспечны манеўр на вільготнай дарозе скончыўся кулачным боем проста пасярод транспартнага руху. У Менску на праспекце Дзяржынскага яшчэ 22 ліпеня адбыўся жорсткі канфлікт паміж кіроўцамі грузавіка і легкавога мерседеса. Паводле відавочцаў, кіроўца легкавіка рэзка падрэзаў цяжкавік. Той паспеў затармазіць, а пасля таго, як спыніўся, выцягнуў крыўдзіцеля з машыны. Падчас бойкі мужчыны нават паваліліся на суседні аўтамабіль, у якім было гадавалае дзіця. Разняць раз'юшаных мужчынаў паспрабавала пасажырка мерседеса, і ёй гэта ўдалося. Міністэрства ўнутраных справаў Украіны пацвердзіла распрацоўку асобнага законапраекту для ўрэгулявання статусу замежнікаў з пратэрмінаванымі дакументамі. Гаворка ідзе найперш пра беларусаў, якія не могуць абмяняць пашпарты праз дзеянне рэжыму Лукашэнкі і пагрозу рэпрэсіяў на радзіме. Пытанне набыло крытычную важнасць, бо да 4 жніўня замежнікі ва ўкраіне мусяць падоўжыць дазволы на жыхарства, але без дзейнага пашпарту рызыкуюць апынуцца па-за законам. У беларускай суполцы адзначаюць, афіцыйнае прызнанне праблемы украінскімі ўладамі – гэта важны крок да легалізацыі абароны тысяч нашых суайчыннікаў. У суботу 25 ліпеня ў Беларусі чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. Белгідрамет папярэджвае, уначы ў асобных раёнах, а днём на большай частцы тэрыторыі краіны пройдуць кароткачасовыя дажджы, месцамі прагрымяць навальніцы. Уначы і раніцай згусціцца туман, а пры навальніцах ветравыя парывы могуць дасягаць 14 метраў за секунду. Ноччу паветра прагрэецца да плюс 8-14 градусаў. Удзень тэрмометры пакажуць ад плюс 20 да 26. У Менску чакаецца невялікі дождж, магчымая навальніца. Уначы ў сталіцы будзе ад 11 да 13 градусаў, а ўдзень да плюс 24. На гэтым сёння мы ставім кропку. У студыі для вас працаваў Руслан Ігнатовіч. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.